Я паміраю, але пад уплывам Духа Святога я разумею, што адбываецца это транссубстанцыяцыя. Я кажу: Стах, подожди, с тобой ще разберемся. Ям ест Ян, ну то мог прочитать Джам Джез Джан. Иисус Христос не так сказал. Я заўсёды хацеў быць вадзіцелем. Жылі ў Савецкім Саюзе, а я не адчуваў абмежавання в эквіваленце там еўра. І табе хтосьці прыходзіць у адзін момант і дае ты мільён, і ты не ведаеш, што зрабіць. Ты как бы спадзяваўся, але што вот трымаеш в руках, вот просто цішыня. Я ничего не говорю никому. Я рад вас всех приветствовать. Сегодня я нахожусь в городе Береза, и рядом со мной сидит ксенз Станислав. Приготовьтесь к интересному интервью, и мы начинаем. Ксенз Станислав, расскажите, пожалуйста, о вашем первом опыте, когда вы познакомились с живым Богом. Непростое пытанне, бо хіба што першы раз, калі я сустрэўся з жывым Богом, это калі мяне бацькі прынеслі да хросту. Хоць это была некая несвядомая сустрэча, але ўсё ж такі яна адбылася, і вось гэты кантакт з Богом ён заўсёды быў. З свайго дзяцінства памятаю, што бацькі заўсёды, ну хіба што не ведаю, там была нейкая зіма і так завеяла нашу апошнюю вуліцу у Воранава, дзе я жыў, што проста не маглі выехаць, ну, просто не выехаць, не выйсці, не выехаць з дому. То мы, напрыклад, у нядзелю не паехалі на імшу, а так заўсёды кожную нядзелю былі. І я вось у той час, калі так успамінаю, таксама сустракаўся ўжо больш свядома. І сустракаўся не то што непасрэдна, але пасрэдна. Чаму? Таму што мама з маёй сястрой заўсёды сядалі ў лаўкі, прыходзілі да касцёла. А я з татам, я не ведаю чаму, лаўкі не былі ж так занятыя, я заўсёды з правага боку касцёла, у бакавой гэтай наве, заўсёды стаяў падчас святой імшы і з татам. І ў мяне заўсёды было вось гэтае такое пытанне, бо на свой спосаб тата для мяне быў такім аўтарытэтам. І ў мяне было такое пытанне, калі тата станавіўся на калені, мне заўсёды у якім значэнні ты на калені становішся, што ёсць хтосьці мацнейшы за цябе ў такім значэнні. Я кагось гэтага не бачу, не разумею да канца, вось так, як сёння, напрыклад, я разумею дзесьці пасля тэалогіі маёй навукі, вучобы. Але і тады гэта вось сустрэча была. І ў мяне яна дзесьці, можа, нават так расла, развівалася, калі так можна сказаць. І упершыню, калі так вось свядома я сустрэўся з Богам, гэта, можа, мой год 13 жыцця быў. Калі упершыню быў, будучы ў касцёле, але не проста стоячы ў касцёле, але стаў міністрантам, святар паблагаславіў комжу і кажа: будзеш служыць. І вось тады я сустрэўся упершыню з Богам. Праўда, кажуць, што некаторыя айцы касцёла кажуць, што сустрэча з Богам, калі б ты сустрэўся з ім так сам на сам у такім значэнні, што вось Бог стаў перад табой, з радасці, ад шчасця разарвалася б тваё сэрца. Таму Бог не прыходзіць так непасрэдна. І вось тады я адчуў вось гэту прысутнасць Бога і у маім такім разуменні шчасця. Я нават не ведаю, як назваць. І я па сённяшні дзень, розныя сітуацыі былі ў маім жыцці, радасныя, смутныя, нейкія, не ведаю яшчэ. Але вось тая сустрэча, яна ніколі больш не паўтарылася. Нават калі стаў святаром, як-то, ну, стаў і стаў. Але вось той кантакт з Богам, тая сустрэча ужывую, хіба што так можна это назваць, яна адбылася ў такім маім, ну, будучы такім ужо юнаком, падлеткам, не ведаю, 13 год, як это там класіфікуецца. Вы сказали, что вы со своими родителями
каждое воскресенье были в костеле. То есть вы вышли из семьи классических католиков, и у вас было принято молиться. Расскажите про среду, в которой вы формировались. Родители, окружение, как было отношение к костелу, к молитве? Я вырас і нарадзіўся ў каталіцкай сям'і, з аднаго боку і з другога, з боку мамы і таты. І традыцыі вось гэтыя хрысціянскія, каталіцкія, яны заўсёды былі жывыя. Яны, можа, не зусім былі такія жывыя, калі быў Савецкі Саюз. Такая агрэсіўная атэізацыя. Чаму? Таму што, ну, як мы разумеем, там, дзе ты жыў, там не было касцёла, трэба было куды-то ехаць, шукаць там гэтага ксяндза. Але ўсё ж такі, успамінаючы вось сваё дзяцінства, да першай святой камуніі я прыступіў пасля 3 класа, не то, што там дзе-то там невядома як. Заўсёды была гэта малітва, памятаю, мне гэта так не хацелася з дзяцінства. Месяц кастрычнік, ведаем, што прысвечаны ружанцу, Маці Божай Ружанцовай. Ну і традыцыйна касцёл па ўсіх парафіях, мы молімся на ружанцы. А так як касцёла не было, ну, то аўтаматычна, і мама заўсёды нас усіх збірала, тата прыходзіў з працы, як паспяваў. Мы ўсё, мы ставалі на калені і маліліся на ружанцы. І мне это было, божа, сёння зноў вечарам ружанец. Як так? Таму гэтыя традыцыі былі. Ці, напрыклад, там перажыванне Пасхі, там асвяціць там тую вендліну, яйкі, той хлеб, ці, напрыклад, на Божае нараджэнне, аплатак. Заўсёды нам з-за мяжы, з Польшы, калі там родныя і блізкія, якія там жылі, бо у свой час іх вывезлі ў Сібір, і яны ўжо вярталіся, не затрымаліся на тых тэрыторыях, адкуль яны былі самі родам, а паехалі далей у Польшу. І вось яны таксама на свята прысылалі нам хоць такую невялічкі белы аплатак, бо не было дзе купіць, ну, а мы мелі, заўсёды мелі пры стале. Там вось неяк так, чи абраз, ці крыж, заўсёды это было. А был ли у вас конфликт в школе? Конфликт в том, что вы вот католик, и претензии каким-то от учителей, либо от среды, в которой вы росли? Было ли над вами, может, издевательство какое-то? Или высмеивание веры относительно вас і вашої лічності? Я ніколі такого не сустрэў. Вот просто не сустрэў. Я не ведаю чаму. Я памятаю, мама, не ведаю, можа, які там 9 клас хадзіў, 8, 9. І была святая імша запісана там за кагосьці з памерлых, там, можа, пра бабулю, пра дзядуля. І мама напісала запіску настаўніцы, што, кажа, там, Ірына Казіміровна, звяртаюся з просьбай, каб вы адпусцілі майго сына з там апошняй лекцыі, там з 2, бо едзем на святую імшу. І я так даю настаўніцы маёй класухе, яна чытае і так да мяне. Ну, але куды я тебе адпусціла? Я говорю, знаешь, мама написала на імшу святую. І той стало так неёмка настаўніцы. А, ну добра. Таму, ну, я не сустрэў. З майго боку, ну, у напрамку мяне ніколі не было. Ці, напрыклад, там піянеры, не піянеры. Ніхто ніколі не звярнуў мне ўвагі, што... В какой момент в вашем возрасте появляется внутреннее убеждение и желание стать священником? И что на это повлияло? Ну, хіба што гэты момант сустрэчы з Богам, калі мне было 13 год. Гэта не пераадолела нішто, вось гэту сустрэчу. І я памятаю, па сённяшні дзень памятаю вось гэты момант, і я не ведаю яшчэ, ці я буду там такім святаром, ці там такім, потым я ўжо даведаўся, што ёсць і монахі, і дыяцэзіяльныя святары. Але у мяне такое нейкае яснае было адчуванне, што хіба што вось гэта тое, куды я павінен ў дарослае жыццё пайсці. Вось гэта напрамак мой. Некаторыя кажуць, што пакліканне. Я так як-то не люблю это слово. Ну, оно, можа, і паказвае тую рэчаіснасць, але гэта нешта... Я не ведаю, як это нават назваць. Вось, ну, неяк так. А вот у вас сложилось внутреннее убеждение: я стану священником. Вы приходите домой и говорите: мама, папа, я буду святором. Ну, как они отреагировали просто? Я ничего не говорю никому. Реально ничего не казал. Я
Быў міністрантам, ужо як пабудавалі ў нас касцёл у Воранава. Я быў міністрантам, там у нас групка была, там дзяўчаты ў схоле спявалі, мы там міністранты. Ну, і вядома, як то заўсёды, там зіма, это дні кароткія, то мы пасля мшы там то ў снежкі гуляем, то дзе-то там ходзім, то там дзяўчат праважаем дадому і так далей. І ну, ўжо 11 клас, і тата ўжо пытае мяне так бліжэй вясны, кажа: «Ты куды собираешься ісці?» Я быў упэўнены, што пайду ў семінарыю. Ніхто нічого, яны, можа, і спадзяваліся, што я пайду. Але я нікому нічого не казаў, абсалютна. І ў адзін момант прыходжу дадому, ну і кажу, што хачу з вамі тут паразмаўляць хвілінку і просто хачу паінфармаваць вас, што я іду ў семінарыю. Як занёс дакументы пробашчу, што хацеў бы пайсці, напісаць там нейкую просьбу, чи як там трэба было. Пробаш кажа: добра, то я там паразмаўляю. І я прыйшоў дадому, і от в гэты вечар сям'я была. Яны, можа, і спадзяваліся, то, што я ўжо успомніў, але канстэрнацыя, цішыня. От проста цішыня. Я не ведаю, мама пашла ў кухню з сястрой, тата застаўся са мной у пакоі. І як быццам, я не ведаю, як такое, як бы ўсё замерла. Ніхто не ведае, што каму сказаць. Ці радавацца, ці плакаць, ці як рэагаваць. Но это было больше как трагедия или как счастье за сына? Ну, это уже треба было пытаць у мамы, бо тата ўжо не Но жыве. вы чувствовали это настроение все-таки, как они вас поддерживали в этом, либо сомнения были? Мне здаецца, падтрымлівалі, ну я, можа, нават і ўпэўнены, што не падтрымлівалі, да? Але адно, калі ты спадзяешся нешта, да? А другое, от, напрыклад, ты спадзяешся, што заробіш, што, ну, можа заробіш мільён, да? В эквіваленце там еўра. І табе хтосьці прыходзіць у адзін момант і дае ты мільён, і ты і не ведаеш, што зрабіць. Ты как бы спадзяваўся, але што вот трымаеш у руках і не. Таму такое, памятаю заўсёды тата, калі прыязджаў я на канікулы ці там на Божае нараджэнне, там на тыдзень, то цікавая рэч, вось я нават зараз з перспектывы нават ўжо маіх ведаў і такой практыкі душпастырскай, ён ніколі не пытаўся, напрыклад, як там прафесара, там, ці добра вас кормяць, да? Ён заўсёды мяне пытаў: яшчэ сіл хапае? Ну, у такім значэнні ён мне як бы пакідаў вось такую свабоду права выбара, да? Ты вырашы, ці табе далей яшчэ трэба ісці, ці можа ўжо і ўсё, пасмакаваў і хопіць, будзем штосьці другое есць, калі што ў жыцці арганізоўваць. І гэта як быццам дадавала мне такой упэўненасці хіба што. Бо мяне ніхто в такім значэнні не абмяжоўваў, да? Ну, калі ты ўжо пашоў, то ўжо давай. Бо так то будзе, што людзі скажуць і так далей. Такое, ну, абсалютна такога вот нават меркаванняў такіх не было ніколі дома. Але падтрымлівалі, я думаю, падтрымлівалі, бо, напэўна, была малітва, і ружанцовая была малітва. Я памятаю яшчэ, як бабуля святой памяці Яніна жыла, то як яна потым распавядала ўжо, кажа, з дзядулем заўсёды вечарам за цябе маліліся на ружанцы, як ты быў у семінарыі, так далей. Ну, была эта падтрымка ў сям'і. Вот момент, вы собираете чемоданы, уезжаете в семинарию. Расскажите о вашем, что вы чувствовали, когда настал этот момент, что надо уезжать из дому, и это предвкушение свободы, или что с вами внутри происходило? Поделитесь. Свабоды? Я ніколі не чуў сябе абмежаваным. Я парадаксальна, вось некаторыя кажуць, вось Савецкі Саюз, жылі ў Савецкім Саюзе, а я не адчуваў абмежавання з Савецкім Саюзам, образна кажучы, там такі быў мой узрост яшчэ. Бо я жыў, я вучыўся, пазнаваў гэты сусвет, да? Я вучыўся там, не ведаю, любіць, я адчуваў ненавісць, злосць, перадольваць гэта ўсё, дапамагаць камусьці, я рос. І калі я вырас, вядомая справа, ну, трэба распачаць штосьці ў сваім жыцці, новы этап у сваім жыцці, на базе таго, што ты здабыў вось да гэтага часу. Было ўсё. Я і фізычна працаваў, і малітва была ў маім жыцці, ну, я выбіраю вось гэты шлях, і іду далей, і вось такое разуменне свабоды, яно мяне ніколі не пакідала. Ну, дрэнна ніколі не пакідала.
Я некаторых людзей, як бачу, як вырываюцца ў вялікі горад і не ведаюць, што з гэтым зрабіць. Я ўвогуле заўсёды у мяне такое пытанне: што здарылася? Ну У рэальна. вас этого конфликта не случилось? Абсалютна. Чаму? Можа, таму што нават бацькі яны нас пробавалі выхоўваць, а не абмяжоўваць. І таму, калі я выехаў, рэальна выехаў на вялікі горад, это Варшава, універсітэт і так далей, як-то скажу, вось нават такой свабоды і так далей. У мяне быў адзін з першых камп'ютараў у семінарыі. Это быў 95-й год. На всю семінарію у нас было там уже 130, 140 чалавек на всю семінарію. У нас было 3 камп'ютары. Адзін быў у мяне на першым курсе, который, дарэчы, сам злажыў. Так папрасіў электроншчыка, каб падключыў, не папаліць усяго гэтых платаў. Вось. І я вось на сённяшні дзень, так як успамінаю, гэта у мяне не было ні адной камп'ютарнай ігры. Вот просто не Скучное у было. вас было детство. Не. Прыходзілі да мяне старэйшыя з курса, бо камп'ютараў не было, а ўжо увялі такую практыку пісаць працу магістэрскую. Каб яна была напісана, бо інакш ты не станеш святаром. То есть павінна Праца быць... магістэрская – это что? Но это не дыпломная праца, только навуковая ступень павінна быць. Тады толькі тебе высвяцяць на святара. Інакш просто альбо на год яшчэ перасунуць, альбо, так скажем, едь дадому, шукай шчасце там, адкуль ты ёсць. Вось. І яны прыходзілі, ведаючы, што у меня ёсць камп'ютар, ці мог бы ты перапісаць это ўсё, ацыфраваць эту рукапіс. Для мяне это было настолькі супер. Чаму? Таму што я пазнаваў мову. Я ж паехаў, я ж не ведаў мовы. Ну, чытаць там умеў, але так, што там ям ест ян, ну, то мог прачытаць джам джэз джан. І некаторыя словы, ну, нешта ведаў, не кажу, што там не ведаў. Я разумеў ту мову, але так, у такіх зваротах, у мове і так далей. І я калі перапісваў, я вучыўся граматыцы, усёй, як... Ввогуле, для мяне это было цікава. Больш цікава, чым іграцца ў гульні. Я не ведаю, чаму. Вось зараз, нават калі так успамінаю, успамінаю гэта без такога інфармацыя са знакам плюс альбо са знакам мінус. Не, просто вось як інфармацыю, да, што ў маім жыцці вось гэта так было. Хоць як прыходзіў да сяброў, яны нешта гулялі ў нейкія там, памятаю, была тады папулярная ігра Doom, потым Doom 2. І я памятаю, як прыходзіў, тут часамі яны ігралі, я мог заліпнуць на гадзіну і глядзець, да? Але як прыходзіў да сябе, проходзіла. Какое ваше было первое впечатление, когда вы приехали в семинарию, оказались в этом новом мире? Что это за люди? Лекции. На некаторых лекциях, памятаю, мовы, ну, вядома, што там латынь вучылі, там грэку вучылі, габрэйскую мову. Ну і, напрыклад, і некую сучасную трэба было выбраць. Ну, я выбраў італійскую мову. Ну і памятаю, на адным з такіх лекцый выкладчык пытае ў мяне, што такое «il temperini». Я разумею, што это тачылка. А як па-польску задзе не ведаю. І я кажу, это тое, што ну, затачыць карандаш. Ён кажа, але як будзе па-польску? Я не ведаю гэтага слова. Ну і вось это хіба што такое першае ўражанне. Усё было новае. Усяму трэба было вучыцца, бо гэта распарадак дня, нейкай фізычнай троху працы было там. Мала яе было, но але там была. Можна было займацца спортам, можна было выехаць у Варшаву, бо мы, так скажем, на скраю. Ну, это Олтажев ён называецца. Ожаров Мазовецкі, отак, адміністрацыйная адзінка. Но ў Варшаву даехаць, ну, там, хвілін 20 трэба было аўтобусам. Там можна было, напрыклад, там у кіно паехаць, у тэатр. Для мяне, ну, это было ўсё новае, нават і тэатр. Ну, кіно не, але тэатр, да, там опера нейкая, ці што, это ўсё для мяне было новае. І это ўсё трэба было пазнаваць, і, ну, неяк здабыў. У вас были сомнения во время семинарии, и что вы с этими сомнениями делали? Сомнения по поводу вашего призвания, или это не призвание, вашего убеждения, что вы на нужном месте. Что вы с этим делали? Напэўна, былі іх, так, каб сказаць, ясна памятаю, не. Але мне неяк вось закладывалася, ну, это ўвогуле ў жыцці, это не момант вось там майго выбару,
Але калі ты што-то пачынаеш рабіць, то у гэта трэба інвеставаць. Я зараз, як ужо, скажам, вырас, і валасы, якія засталіся, яны ўжо сівыя. То я ўжо ведаю, што найлепшая інвестыцыя это ў самога Извините, сябе. где волосы? На барадзе. І яны зараз ну, я разумею, што вось гэтыя інвестыцыі яны павінны датычыць перадусім у самога сябе. І мяне, не ведаю, там, з дзяцінства, калі мы штосьці рабілі, ну, ішлі складаць сена, то мы не то, што там у копку, одну копку злажыў, ты пабег там дзе-то што-то рабіць. Заўсёды было такое, што ну, мы павінны закончыць эту працу. Да? А злажыўшы копку, трэба разумець, што заўтра будзем яе забіраць, весці ў гумно. А зімой, як прыйдзеш на канікулы, будзеш рэзаць сечку з дзядулем. Да? І для мяне это вот такі працэс. Ён нейкі такі, ён не заканчваецца, гэты працэс. Калі ты што пачынаеш рабіць, то ты трэба разумець, што это на перспектыву і крок за крокам. Ты ідзеш наперад. І семінарыі я таксама дзесьці разумеў, што ёсць нейкія складанасці. Яны былі. Розныя былі. І ці гэта тваё? Калі ты будзеш развівацца ў гэтым, это будзе тваё. Калі ты ў гэтым не будзеш развівацца, гэта тваё ніколі не будзе. Бо ці мог бы, я заўсёды хацеў быць вадзіцелем. Так начнём з этого. Як мой тата быў вадзіцель грузавога аўтамабіля, я заўсёды яшчэ ў дзяцінстве не ўмеў акрэсліцца, кім ты хочаш быць, там прафесіі не ўмеў назваць, але так канкрэтна веду, хачу быць татам. І не ў значэнні татам, а ў значэнні вадзіцелем. Вось. Але заўсёды это з гэтым складваюцца вось такія моманты, і хіба што это ўсё жыццё, ты адказваеш на гэта пытанне. Раніцай будзеш і адказваеш, што это тваё. Ну. Ці гэта маё? Ну, некаторыя мне пытаюць, ксёндз, ці это ваша быць ксёндзом? Не ведаю. Сустрэчу Бога, спытаю, ты пра гэта думаў, калі мяне сустрэў у тракелях у Сантарі, ці не пра это? Вы сейчас упомянули Тракели санктуариум. Расскажите про эту историю. Ну, вось гэта ёсць історыя, яна цянецца ўсё маё жыццё. Это в 13 лет? Это ў 13 год. Это она, что вы встретили, Да. к вам прикоснулся Господь, и после того... Ну, я так адчуў. Мгм. Я так адчуў. Это видео посмотрит примерно 5000 человек. Такая статистика моего канала на сегодня. Канал существует как моя личная инициатива. Все, что я здесь делаю, это только я иду за зовом своего сердца. Ищу священников, договариваюсь с ними на интервью, и мне это очень нравится, во-первых. Во-вторых, я считаю, это нужная работа. И я приглашаю вас стать частью этого проекта. В прошлых видео я говорил, что если вы не подарите чашку кофе, там, 3-5 рублей, угостите меня, я смог бы заниматься только этой работой. Под видео я оставлю реквизиты, как вы можете мне помочь, а мы продолжаем. Что вы чувствовали и вот этот момент, когда вас вот-вот рукоположат, что ваша жизнь, ну, как будто вы такой вот была до и после. Вы можете вспомнить, что вы чувствовали в этот момент? А ў мяне не было до і по. Это нейкі этап. Ну, просто этап. Ты ідзеш, так як сёння раніцай я ўстаў, ішоў да кухні, дайшоў, зрабіў каву, і з кавы пашоў далей. Уже з кавай пашоў. Так і тут. Ну так. І, напэўна, той дзень, я памятаю, той дзень раніцай мяне перапаўняла некая радасць. Ну, не ведаю, як яе назваць. Просто радасць. Вот хіба што радасць таго, што, ну, вось, што называецца, я заўтра змагу вось, быць святаром і маючы нейкія іншыя магчымасці, там, больш нейкіх магчымасцей, ну, я змагу жыць у гэтым свеце. Вот неяк так. Але ці это маё жыццё до і... Ну, не. Абсолютно. А как ваши родители отнеслись к вашему рукоположению? Как они переживали? Как это выглядело? Сустрэну маму, запытаю. Да рэчы, добрае пытанне, бо так апошнім часам, як так у сям'і як сустракаемся, так успамінаем некаторыя моманты, і сапраўды вось гэтае пытанне, оно цікавае, ну, можа, не да мяне, но павінна быць скіравана да маіх бацькоў. Чаму? Таму што яны хіба што больш
так праўдзіва адкажуць на это пытанне. Ну, Но мы можем попробовать, вы ответите, а совпадет ли с тем, что мама чувствовала? паспрабуем. Мне здаецца, радаваліся. Была бачная радасць. Памятаю выказванне майго дзядулі Міхаіла, які, ну, як я ўжо закончыў семінарыю, тут вось ужо былі перад пасведчаннем, я ўжо прыехаў дамой. Я памятаю, ён падышоў да мяне, пажаў руку і кажа: да, паважаю. Сказаў і зрабіў. І я так, ну, не спадзяваўся гэтага. І, ну, хіба што так, ну, ёсць некая радасць, напэўна, можа, радасць, можа, нават не радасць, а гордасць. Можа, нават не гордасць. Не ведаю, это, напэўна, некі такая, некалькі такіх, мне здаецца, эмацыйных момантаў, якія склаліся вось на тую хвіліну, калі бацькі ўдзельнічалі на маёй першай прыміцыйнай святой імшы. Напэўна, потым это яшчэ далей працягвалася, калі яны бачылі, як я там, не ведаю, якую-то імшу адпраўляў, дзе-то уже кого-то спавядаў. О чем была ваша первая проповедь? А не памятаю. Реально не памятаю. С какими вызовами вы столкнулись, как начинающий священник? Так злажылася, што, як у Евангелі кажуць, прарок у сваёй айчыне не вельмі паважаны і шанаваны. І я першыя 1,5 года служыў у сваёй роднай парафіі, у Воронава. Потым Бяроза, ну і так далей. З чым я сустрэўся? З зычлівасцю. Гэта не значыць, што зараз я падважваю Евангелие, што там штосьці Езус Христос не так сказаў. Але з зычлівасцю сустрэўся. Гэта факт. Напэўна, каб падпытаць усіх, то там многія сказалі б, там, можа, там, ксёндз Станіслаў, там такі, сякі, гэтакі, але... А может, есть какая-нибудь история конкретная вот этой зычливости? Вы Зычлівасць... принесли кабана убили, и пол кабана принесли вам в поддержку. Ну, это не зычлівасць, это, ну, не знаю, з доброты сэрца падзяліліся, это ж не скупыя, да? Зычлівасць ў такім значэнні, што калі я сустракаў кагосьці на вуліцы, то яны віталіся са мной. Я памятаю нават моладзь, катэхізацыя, которую там я вёў хіба што 9 клас, а пробаш вёў 9-10, а пробаш хіба што вёў 11 клас катэхезы. Ну і на гэтых катэхезах, вядома, там штосьці трэба было, ну, распавядаць пра рэлігію, пра ўсё. І я заўсёды не мог выбраць, там у нас семінарыі вучылі, там некая такая методика, там такая методика і так далей. І мне як-то так не заходзіла этой моладзі. Там як-то яны сядзяць, слухаюць, і ты нешта гаворыш, змучыліся ўсе па 45 хвілін, усе разышліся. Ты не памятаеш, пра што ім гаварыў, не памятаеш, што чулі, да? І мне змабілізавала. Я памятаю, тады яшчэ вось гэта НТВ было, і была праграма «Окна». І я памятаю, як-то прыйшоў са святой імшы, і ў мяне была хіба што гадзіна да катэхезы. Я зрабіў гарбаты і ўключыў тэлебачанне. Праграма «Окна» ідзе. Я ў першыню эту праграму ўбачыў, і Нагіев, думаю, цікавая падача. Вось, ну, тых пытанняў, які ён стаўляе, спосаб, як ён вядзе сябе там сярод тых людзей, да? І я памятаю, другі раз я паспрабаваў у такі спосаб падысці да катэхезы, і я бачу, што это спрацавала. Вось, і адзін з такіх момантаў, і вось пра эту зычлівасць. Я вяду эту катэхезу, і я ім кажу, слухайце, кажу, мы многа будзем гаварыць пра Бога, многа што, але кажу, перад усім я хачу, каб як мы развітаемся на канец года, і вы калі-небудзь мяне пабачыце, то каб вы не ўцякалі ад мяне, проста прывіталіся. І кажу, хіба што это будзе
найпрыгажэйшы для мяне прэзент тое, што мы з вамі сустракаліся на катэхезе. Альбо кажу, ну, от кажу, от я еду, вы ж ведаеце, на якім аўтамабілю я, якім аўтамабілем я езжу. І кажу, ну, цяжка увидишь ксяндза, адвярнуўшы, сказаць, пахвалёны Езус Христос. Скажу, так смешновато было. Кажу, бачыце, мяне аўтамабіль, махніце рукой. Это значит, што вы мяне заўважылі. І я вам пасігналю. І кажу, гэта хіба што ёсць той момант, пра які мы павінны перадусім размаўляць на катэхезе. І я памятаю адзін такі момант, я ўжо там, хіба што, можа, праз нядзелю другую мяне і пераводзілі. І тады яшчэ не было гэтых усіх там DVD і так далей, тады касеты такія. Ну, я тэлефаную да аднаго сябра. Кажу, слухай, кажу, маеш, можа, там якую касету, які фільм паглядзець, бо, кажу, там інтэрнэт тады так быў сабе, ні пра што. А ён кажа, ведаеш што, я маю, нават у мяне ў аўтамабілю ёсць, а пад'язджай, кажа, пад кінатэатр. Кажа, я тут. І я пад'язджаю, бачу яго аўтамабіль стаіць, я пад'ехаў, запаркаваўся. І вось тады, ну, зычлівасць, не, хіба што такі момант. Я в огуле здзівіўся, таму што ксёндз Станіслаў, пахвалёны Езус Христос, там какая-то дыскатэка была, што моладзь з дыскатэкі прыбеглі, акружылі мой аўтамабіль, а вы чаго сюды? А я з намі будзеце на дыскатэку, ты ідзеце? Кажу, в суме магу, але я з другой мэтай сюды прыехаў. І вось гэта хіба што ёсць адказ на пытанне вот этой зычлівасці ў такім значэнні, што цябе не цураюцца людзі, не ўцякаюць, а ну, прыйдуць і паздароваюцца. І ў такім значэнні, што тое, што ты вёў тую катэхезу, там тую пропаведь казаў, то вось гэта і ёсць. Вось такое, ну, чалавечае аблічча вось касцёла і нас, стварэнняў і так далей. Что вы чувствуете лично, вот как священник, когда вам приходит там декрет или как это выглядит, что ксёндз Станислав, вы вынуждены поехать служить в другую парафию, вы строили какую-то концепцию, вы вкладывали сердце, и тут у вас это забирают и должны снова в другую парафию. К людям вы привыкли, люди к вам привыкли. Как вы лично это переживаете? Да не переживаю. От слова зусім. Я заўсёды, калі быў малодшы, я інакш да этого падыходзіў, хоць не перажываў, абсалютна не перажываў. Зараз я разумею такую рэч. Калі ты з'яўляешся прафесіяналам у некай галіне, то ты ўсюды будзеш ім. Неважна, куды тебя дадуць. Паглядзіце пробашч з Арс. Где посмотреть? Інтэлігентны К сожалению. спосаб і месца знойдзеш. А координаты я табе пасля інтэрв'ю дам. Ян Вяней, да? І хто ў той Францыі пра гэты Арс знаў? Абсалютна. Абсалютна. Ён проста прыйшоў, сустрэў там некага па дарозе пастушка, і ён нават не ведаў, дзе та вёска. І ён пытае этого пастушка, кажа, слухай, если ты мне покажешь дорогу до касцёла, ну, до этой вёскі, да Арс, то я покажу дорогу до Бога. І сёння пра гэта пробашча здавалася б, дзе там той Арс і так далей. Айцец Піо. Знайдзеш? Ну, уже Постараешься. ближе, да. Айцец Піо. Дзе там тое Петральчыніо і так далей. Там вёсачка была маленькая вёсачка. Ён калісьці сказаў сваім парафіянам, кажа, пра вас пака ніхто не ведае, і вы бедныя. Але гэта недоўга будзе. Пасля маёй смерці ўсё радыкальна памяняецца. Усё залежыць ад чалавека. Не ад месца, дзе ты працуеш, а ад чалавека, які працуе ў гэтым месцы. Яно заўсёды ёсць так. Калі, не ведаю, мяне там пераводзяць, пойдзеш, некаторыя кажуць, пойдзеш на павышэнне. В смысле на павышэнне? Это как? Ты альбо чым-то будзеш займацца і штосьці будзеш рабіць, альбо гэтага не будзеш рабіць. І альбо ты будзе ўсюды добра ў такім значэнні, што ўсюды ты зможаш стварыць некую інфраструктуру, і это будзе развівацца, альбо ты будзеш заўсёды абвінавачваць некага, што табе не дазволілі развівацца. І ў жыцці вось найчасцей так яно і праяўляецца. Учора ці пазаўчора прачытаў вельмі цікавы тэкст. Кажа, ты не павінен быць вышэй або ніжэй. Ты проста павінен быць іншы.
І гэта праўда. Мы часта дзелімся на людзей, пробуем, што кажа, я лепшы, бо я ў лепшай парафіі працую, ці ты горшы, бо ты там такі. Не, ты іншы. Вот мы іншыя людзі. І ты ў сваёй іншасці павінен быць прафесіяналам. Тады цябе знойдуць, неважна, дзе ты будзеш. Вот просто знойдуць. І нумар тэлефону, і нават арс знойдуць у Францыі. Бо зацікавяцца асобай, харызматам этой асобы. Палёт і наш заснавальнік, ён з-за межы Рыму ні разу не выехаў. А спавядаў хіба што 5 папаў рымскіх. А калі яго біскуп свянціў, кажа, я цябе пасвячу на святара, толькі ты будзеш на іздзівенні таты, бо я не магу табе даць парафіі, бо тут столькі святароў, што кажа, я не магу даць ні касцёла, ні парафіі. І пра Рым у той час, калі ўспамінаецца, найчасцей Вінсэнт Палотці, пра яго ўсе ведалі. Без касцёла. Да? А многія святары, можа кардыналы нават, мелі парафіі. І пра іх сёння ніхто не памятае. І гэта не таму, што яго скрыўдзілі, бо яму парафіі не далі. Пытанне, што ты хочаш у жыцці рабіць. Ты хочаш у гэтай галіне, на гэтым этапе гісторыі чалавецтва, гісторыі тваёй краіны, дзяржавы, ці яшчэ чагосьці развівацца. Калі хочаш, можаш. С какими кризисами вы сталкивались на вашем пути и как вы эти кризисы преодолевали? Финансовые, экономические. Самые большие кризисы ваших сомнений и, может, отношений с Господом. Вельми просто. Кризисы были больш сур'ёзныя, менш сур'ёзныя. Конечно, пришлось присесть, подумать, и оказалось, что присесть не в смысле присесть. Присесть в смысле присесть. Так, не понял. Не стоять, а присесть. Я понял. У такім значэнні не так у сваім жыццёвым эфіры запусціць цішыню і прааналізаваць. І оказывается, што праблематыка гэтых усіх крызісаў ты з'яўляешся сам. Як і тых добрых, пазітыўных момантаў, так і тых негатыўных. І таму варта сесть, расставіць нейкія прыярытэты і паспрабаваць паціху выходзіць з гэтага. Шукаць нейкай такой... Бог заўсёды побач цябе. Рэальна заўсёды. І калі у цябе ўсё добра, і калі у цябе не заўсёды ўсё добра. Крызісы, яны... Па-першае, яны патрэбныя чалавеку. Для чаго? Для таго, каб можна было... патрэбныя. У такім значэнні, што ты павінен назваць гэты момант крызісам, каб больш глыбей паглядзець на тую рэчаіснасць, у якой ты знайшоўся. Прааналізаваць, можа зрабіць нейкую карэкту. І калі ты ўжо адчуў, што это крызіс, калі ты туды зайшоў, у нейкую такую як сёння скажуць, цёмную сторону, цёмны бок свайго жыцця, то ты можаш і выйсці з яго. І выходзячы з гэтага моманту, трэба у такой сваёй цішыні не старацца абвінавачваць кагосьці, шукаць вінаватым, што не ведаю, правінцыял дрэнны, вышэйшы настаяцель дрэнны, парафія дрэнная, парафіяне дрэнныя. Гэта ўсё можа быць аб'ектыўна. І правінцыял можа зрабіць памылку, і парафіяне можа эмацыйна падышлі неправільна да некаторых рэчаў, да? Але перадусім трэба распазнаць самога сябе, чаму ты дапусціў да гэтага, бо Бог заўсёды побач сябе. Просто ён рэальна заўсёды побач сябе. І найчасцей крызісы ўзнікаюць тады, калі ты перастаеш супрацоўнічаць з Богам, а пачынаеш спадзявацца толькі выключна на самога сябе. І потым узнікаюць гэтыя, не ведаю, гэтай цяжкасці, калі такіх можна назваць. І альбо ты выходзіш з іх, альбо ты ўсё жыццё... Гэта будзе цябе нішчыць. Гэта проста знішчыць цябе, ці з'есць. Бо ты думаеш, і зноў мы вяртаемся да того, што было ў тваім жыцці. Ты будзеш жыць тым, чаго ўжо не вернеш ніколі. А
але ты перастаеш жыць тым, што можаш змяніць. Гэта значыць, вось гэтай хвілінай і заўтрашні дзень ён можа быць. Ну, не ведаю, там у чалавека якога ўзнікла, ну, калі на такім узроўні такім фізіялагічным, нейкім матэрыяльным, прыйшоў пажар. І быў прыгожы дом, і ён быў знішчаны гэтым пажарам. І калі чалавек будзе такі сядзець на гэтым спаленым коміне, кажучы образна, і думаць, які быў прыгожы дом, то нічого больш не зробіць. А калі ён будзе шукаць моманту, як пабудаваць новы, то увага, ён пабудуе яшчэ прыгажэйшы дом. Бо ён яго пабудуе, прааналізаваўшы тыя памылкі, нейкія там з будовай звязаныя, да? І ён пабудуе яго прыгажэйшым і лепшым. Канешне, гэта трэба нейкіх затрат фінансавых, эмацыйных, фізычных і так далей, але лепшы пабудуеш. Таму калі хтосьці перажывае вось гэтыя крызісы, то калі так можна з кім-то тут падзяліцца, хто захоча паслухаць, канешне, то калі перажываеш гэты крызіс, не бойся яго перажываць. Толькі сам выйдзі з яго і пабудуеш намнога нешта прыгажэйшае, чым кім ты быў да гэтага часу. І гэта ўсяго датычыць. Адносін, прафесійнай нейкай дзейнасці ці чаго. Канешне, некаторыя моманты трэба зразумець. Ты пабудаваў дом, і ён затапіла яго. Ты прааналізуй, што ты каля рэчкі яго пабудаваў. Вы сейчас сказали, что можно поменять, ну, проанализировать, сгорел дом, и можно новый построить. Мне сразу почему-то подумалось про отношения с женой, например. Если, ну, сгорели отношения, в общем-то, ну, жонка живая. И что делать? Как Они были? Ну, и допустим, были, ну, что-то же было. Вот потому что мне сразу появился вопрос, я бы сделал бы вывод, если услышал бы это, что если жонка надоела, надо строить новую жонку. Правильно. Подождите. Перад усім Надо сябе искать, пастрой новага. ну, новую жонку искать. Не. Калі вы ўжо разышліся, ну то трэба тады рэальна вельмі сур'ёзных людзей, псіхолагаў, якія вам памогуць адбудаваць это. Але ў такім значэнні мы заўсёды ўсё нешта хочам, ну вот нават калі гэты дом, мы зноў хацелі б, каб нам хтосьці пабудаваў. Не, ты павінен яго пабудаваць. Бо ты ўжо ведаеш, якія памылкі былі да гэтага. І калі нават у адносінах адбываюцца, ну вось, як ты кажаш, то перадусім псіхолог кажа, што калі ты пасорыўся, ну, калі нават у адносінах з супругам, з супругай, нейкая ўзнікла ссора дома, то калі ты не перапрацаваў гэтай ссоры, не вяртайся да размовы. Просто не вяртайся. Так можно никогда не вернуться, если... Не, ты не про это думаеш. У такім значэнні пасорыў, прааналізуй тое, што адбылося вось хвіліну таму назад. І калі будзеш вяртацца, паразмаўляць, прыйдзі ўжо другім чалавекам. Прыйдзі чалавекам, які хоча можа прабачыць, які можа просіць аб прабачэнні, другім верніся, і тады ты адбудуеш. Але калі ты вернешся тым самым, ты ніколі не зробіш. Калі ў цябе зараз такія былі эмоцыі, і раніцай праснуўся, ты узбудзіў гэтыя эмоцыі, якія ў цябе ўчора былі, получыш паміж рагоў, вернешся назад. Альбо разваліцца тое, што что-то было. Калі мы гаворым пра адносіны паміж чалавекам, то нешта іншае. Я кажу пра крызіс, калі мы гаварылі, адносна самого сябе. Тут ты павінен, нават калі ты перажываеш гэты крызіс, ты пераасэнсуй гэта і вярніся да самога сябе, чи там да гэтага моманту крызіснага, да? Але ўжо другім чалавекам. Канешне, можа быць такое, што я перажываю нейкі крызіс, і я затрымоўваюся і разумею, той шлях, якім я іду, ён памылковы. Можа і так быць. І трэба, ну, паглядзець праўдзе ў вочы і сказаць, ну, прашу прабачэння. Как вы в повседневности своей ощущаете присутствие Божье? Хіба што паўтаруся за Тэрэсай з Калькуты, святой. Ну, не хоча мне Бог так праяўляцца ў такім значэнні, што вось ён неяк так... Я разумею, што ён ёсць. У мяне ёсць пытанні,
Але сказаць, што вось я яго так яскрава адчуваю, хіба што не. Ну, неяк так. Канечне, адчуваю, калі у мяне ёсць прыватная малітва, то бываюць моманты, што я яго адчуваю. І адчуваю ў такім значэнні, ізноў жа, не сам. От парадаксальна. Некаторыя людзі просяць аб малітве і такой заступніцкай малітве. І я бачу, як Божае благаслаўленне сыходзіць на гэтага чалавека. Да? І ён вылечваецца. Ну, фізычна нават вылечваецца гэты чалавек. Нават духоўна бачу, як расвятляецца яго памкненне гэтага чалавека і так далей. І цікавая рэч, я не магу налажыць гэта на сябе. Ну, што як быццам бы Бог ёсць, але ён як быццам бы стаіць каля мяне і кажа: «Стах, подожди, з табой яшчэ разбяромся. Вось тут ёсць большая патрэба, да?» Вось гэта я адчуваю. Каб сказаць, што я вот магу, што вот пан Бог мяне тут абнімае, там дзе што я ранісаваю рукаву тут з панам Богом, так не ведаю там штосьці. Ну, нема такога. Тут некая такая... Я не скажу, што это пустата. Я не скажу, што гэта некая цемра. Але гэта некае такое, некі такі момант, дзе... Вот хіба што найпрыгажэйшы момант, не ведаю, калі хто быў, то можа гэта пацвердзіць, калі не быў, то запрашаю з'ездзіць у Фаціму. І там вось у гэтай даліне, калі ты стаіш, там адчуванне цішыні, яно аж проста цябе неяк так пахлынае. Адчуванне цішыны. Гэта цішыня некая такая вот так крычыць. І вот я адчуванне Бога ў маім жыцці, вот нешта падобнае, да? Ён вроде нічого не гаворыць, але вось гэтая цішыня некая такая, ну, прысутная. Як гэта растлумачыць, я не ведаю. Ну, вось я адчуваю так Бога, ну, на сённяшні дзень, ужо будучы святаром. А калі глядзець тых людзей, якія прыходзяць і просяць аб малітве, даслоўна некае фізычнае нават такое бачанне присутности Бога. Что вас сегодня вдохновляет оставаться на пути священника? Годы? С годами мудрейший человек. По молодости думал, что все сам смогу. А с годами оказывается, что без Бога, как у нас скажут, они до порога тому. Мы заўсёды с Богом застаемся. Ну, и неважно, в какой сфере мы, и неважно, кем. И ну, мы заўсёды... Конечно, мы можем не хотеть, кричим, топаем ногами. Але ну, никуда не денемся. Все равно мы все равно живем в присутности Божией. Где вы черпаете ресурс, чтобы оставаться верным вашему призванию? Божие Слово. Божие Слово, оно неяк мне по-другому інакш зараз адчыняецца, чым гэта я адчуваў там 20 гадоў назад, будучы святаром. Яно неяк, я нават не ведаю, яно можа больш зразумелае, ці больш яснае, я не ведаю, але неяк так, яно вот так неяк дзейнічае. І ну, это частка. І калі хіба што, нават не ведаю, як это вот так назваць, святая імша, у такім значэнні святой камуніі. Ёсць такія моманты, ну, вот у мяне нават такой святара, ты трымаеш гэтую вось белую гостыю і стаўляеш такое пытанне: ты рэальна тут ёсць? Ніколі не пачуў і адказу. Але у сваёй веры разумею, што ён там ёсць. І мне па-людску вельмі цяжка гэта зразумець. Але пад уплывам Духа Святога я разумею, што адбываецца эта транссубстанцыяцыя, дзе застаецца той хлеб і тое віно, але гэта ператвараецца ў цела і кроў Езуса Хрыста. І нават калі
мы зробім хімічнае даследаванне, то там акажацца, што хлеб і віно. Рэальна. Ну, але каб зразумець тое, што я кажу, хіба што патрэбна вера. Калі гэта будзе глядзець чалавек, які мае з гэтым пытанні, можа не клопат, але пытанні, то увогуле не берыце это паважна. Так, паслухайце. А калі чалавек, які шукае Бога і знаходзіць яго, то хіба што гэта будзе такі вельмі істотны момант. Ну, ось такія два. Ось Еўхарыстыя, літургія, ну, не сама імша, як імша, бо там многа розных ёсць такіх момантаў, да? Але сама ось гэтая камунія і той факт, што ты трымаеш у руках ёй, на твае словы ты запрашаеш Духа Святого, каб сышоў і перамяніў. И вот литургия слова. Какое ваше личное достижение на сегодня? И либо еще какие проекты, что два будут вопроса, но одно из ваше личное достижение, которым вы гордитесь, и ваши проекты, которым вы сейчас живете. Хто його ведае, это на гэтае пытанне хіба што адкажа час. Я зараз не адкажу, таму што наш заснавальнік заўсёды у такіх сваіх думках, чаму ён і дзесьці там любілі яго ў Рыме, ён чытаў тую рэчаіснасць, у якой ён быў. І тое, што трэба было рабіць, от ён рабіў. Ён не рабіў тое, што можа гэта прынясе нейкую карысць, можа нейкую славу прынясе, можа штосьці, да? Ён проста разумеў, што вось трэба дапамагчы дзецям-сіротам, бо вельмі многа іх у Рыме. Ён рамантаваў будынкі, купляў будынкі, ствараў вось гэтыя дамы для дзяцей, да? Трэба было сказаць Слова Божае. Ён рыхтаваўся, ён гаварыў Слова Божае, бо ён разумеў, што гэта таксама для фармацыі людзей гэта патрэбна. Трэба было пайсці ў шпіталь з сакраментам намашчэння хворых і споведзю. І ён ішоў туды. Ну, бо такія знакі часу былі, патрэбы, да? І сёння, калі вось гэтае пытанне да мяне, я не ведаю. Ну, рэальна не ведаю. От сказаць, што я штосьці зрабіў, і зараз гэтым так ужо ганаруся. Ну, может, не так уже, ну, просто, ну, реально продукт вашего личного участия. Вот вы решили, вам Господь вдохновил, вы сделали, и вы смотрите на это и думаете, круто. Я рад, что я часть этой истории. Ну, так усё можа. Там, дзе я працаваў, это частка таксама і гісторыі, да? І я ганаруся, што працаваў Воранава, што працаваў у Бярозе, ці працую зараз у Бярозе. Я ганаруся, што з'яўляюся там выкладчыкам у Баранавічах у каледжы і ў Мінску. Не ведаю, я ганаруся, што быў у шпіталі капеланам. Ну, вельмі мне падабалася гэтая функцыя, хоць на пачатку я з такім страхам шоў, таму што я калі бачыў нейкі там катетер заложены, я мог просто рэальна. Бывали случаи, что потеряли сознание? Ну не, але мне ўжо ўсё, мурашкі ў вачах, і я ўжо дзе шукаў парапета якога каб акна, каб падыхаць воздух паветрам, бо а калі мне правінцыял кажа, будзеш капеланам, я не паспеў сказаць, што я крыві баюся. І потым рэальна прыходзілася там некалькі 2000 коек у дзень абысці. І там разныя былі людзі, аддзелы, дзе людзі прывозілі пасля нейкіх там здарэнняў аўтамабільных, людзі на гематалогіі, дзе просто ты размаўляеш з юнаком, там яму 21, лучше 23 гады, не памятаю, ён просто памірае. Вот просто он гаворыць з табой і памірае. І што гэта? Ну, ласка Божая. Я ганаруся гэтым, што дзесьці там мог у гэтым... А что вы чувствовали, когда видели, что человек умирает, и вы с ним общаетесь, и вот его не стало? Что вы переживали лично? А вось гэты чалавек, я неаднойчы тут і на казаннях пра гэта казаў, і ён мяне вылечыў. Гэта малады чалавек. Я прыходжу да яго, і я разумею, што вот хочацца яго вылечыць, да? Жыццё перад ім, а ты нічого не можаш. Ты стаіш і так як збянтэжаны. Вроде там паблагаславіў, ты яго камунію святую прынёс. А ён як-то в адзін момант, мне тады было колькі, можа 29 год было, 21, ну плюс-мінус. А яму было там 22, може 23, ну 10 так. І ён так каже, ксёндз, а што вы так мітусіцеся тут?
А я в такім значэнні, у якім значэнні? Ён кажа, ну от вы прыходзіце, вы неяк так не ведаеце, што з усім гэтым зрабіць. І думаю, ну, бо не ведаю. А ён кажа, вы зразумееце одну рэч. Я паміраю. Яшчэ хвіліну, і я пайду да Бога. Я гэта разумею, я гэта прынимаю. Раней ці пазней все равно это здарылася. І кажа, вы нічога не можаце зрабіць, расслабцеся. Але я вам удзячны, што вы мне прыносіце Езуса Хрыста кожны дзень і благаслаўляеце. Гэта мяне падтрымлівае, што маю контакт з Богом, і момант смерці гэта толькі той момант, калі я перайду ў вечнасць. Таму, ксёндз, вы спаўняеце сваю функцыю і робіце яе добра. І ён мне вылечыў. Калі ён паміраў, я разумею, куды ён ідзе. Ну, рэальна, я... Ну, так. Нават зараз, калі я прыходжу там, можа, да старэйшых людзей, ці, можа, да хворых у шпіталі іду, я разумею, што я нічога не магу ад сябе, бо нам часамі здаецца, што мы можам тут усіх збавіць, да? А по факту ты сам нічого не можаш. Але то, што можаш, то зрабі, як сказаў святы Пётр там аднаму бедалагу, які кажа, я не маю грошай, але кажа, што маю, тут бедам. Я тебя благословляю. Той устаў, аказаўся здаровы. Ну вот хіба што то, што магу даць. А насколькі ты прымеш і наколькі ты пагодзішся з гэтым, ну это ўжо... А где же я взял такую классную маечку? А я вам скажу, в магазине Family я вас приглашаю, приобретайте классный продукт, классный товар, всякие принты очень крутые. Если на вас вдруг вы чувствуете, что ему не подходит, я уверен, что это будет прекрасный подарок. Сейчас близятся праздники, и вы можете приобрести вот по этой ссылочке. А по промокоду Шерешева вы получите 5% скидку. Ксения Станислав, расскажите, пожалуйста, о вашем проекте YouTube, где вы рассказываете видео. Что вас вдохновило и о чем этот проект? Заўсёды, вось то, што мы пра крызісы казалі, да? Яны спрыяюць ну, і прагрэсу, і развіццю як асобы. Калі прыйшоў COVID-19, зачыніліся касцёлы. Ну, просто зачыніліся. І мне патэлефанавалі з радыё Марыя. Ксёндз скажа, ці вы маглі падрыхтаваць там некалькі катэхез? Кажу, мог бы. І я падрыхтаваў некалькі катэхез, а заўсёды, як ты себе, ну, калі я слухаю кагосьці чую, ну, то вядома, мне ты голас можа падабацца, можа не падабацца, а калі ты рыхтуеш эту катэхезу, записываешь на аўдыо, ты праслухіваеш. І я заўсёды саромеўся вось гэтых камер усіх, каб мне хто записываў, таму чым калі я слухаў себе, думаю, боже, чаму у людзей такія прыгожыя галасы? А ты такі бесталковы. І мне прыйшлося праслухіваць этой катэхезы, часамі можа перапісваць, ну, каб, ці ёсць логіка, ці ёсць там сэнс у тым, што ты гаворыш, як увогуле. І я праз тое, што я праслухіваў сябе, неяк так не то, што полюбіў, я, ёсць такое рускае слово, смирился со сваім тэмбрам голаса. І післаў там одну катэхезу, другую, там некалькі тых катэхез было. І потым у адзін момант думаю, а чаму не пачаць штосьці на Ютубе? Чаму? Таму што, ну, рэальна, сёння вось гэтая прастора, інтэрнэт, яна уваходзіць у кожны дом. Многія людзі з розных прычын не могуць прыйсці ў той касцёл. Многія людзі, нават прыйшоўшы ў касцёл, не могуць паставіць некага пытання, ну, бо то часу няма, то саромеюцца, ну, як заўсёды так бывае. А на Ютубе ты можаш некаторыя пытанні, якія ты пачуў у жыцці ад людзей, можаш на іх паспрабаваць адказаць, наколькі ты можаш. Тым больш, што так колькі гадоў ўжо, можа, 3 ці колькі назад я распачаў гэты... Зараз у нас вельмі многа ёсць тых, хто, ну, на Ютубе ёсць. А быў такі час, што сапраўды было вельмі мала. І я зразумеў, што гэта адзін са спосабаў увайсці у чыйсь дом, у чыёсь жыццё і так далей. Для чаго? Каб там быць. І гэты YouTube у маім жыцці, так сказаць, ён з гэтай перспектывы і знайшоўся.
што нават сучасная моладзь, яна скарэй знойдзе ў Ютубе нейкую інфармацыю шукаючы, чым прыйдуць да касцёла. Канешне, так здарылася, што праз гэты Ютуб многія людзі тэлефануюць, стаўляюць далей пытанні, яны хочуць хочуць у тым касцёле быць, хочуць далей развівацца. Ну да, а каб не Ютуб, ніколі мы з гэтымі людзьмі не сустрэліся. Можа, гэта людзі, хто яго знае, ці шлях да касцёла знайшлі. Ну, Я вас всех приглашаю, подписывайтесь и ставьте лайки, и задавайте вопросы. Костел учит, что наша цель – это Царство Небесное. Скажите, ваш личный метод, что делать в повседневности, чтобы обрести и прийти к Царству Небесному? Пошаговая методология. Аднойчы багаты чалавек прасіў у Бога, каб той дазволіў жабраку Лазару памачыць палец, і, бо, кажа, так у гэтым пекле все сушыць, што, кажа, каб хоць так было б, да? А Бог кажа, не, кажа, слухай, то можа пашлі, багаты чалавек кажа, то можа пашлі да Пана Бога, каб хтосьці прыйшоў з памерлых у маю сям'ю, каб і яны не трапілі ў пекла, дзе я. А Бог кажа, нічога не будзе. І гэта ім не паможа. Яны маюць прарокаў, яны маюць пісанне, закон, законы прарокаў. Кажа, і гэта дастаткова. Сёння, калі мы гаворым пра нашу мэту, збаўленне, у нас усё ёсць. Натуральна ўсё ёсць. Калі ты пачнеш Біблію чытаць не як мастацкую літаратуру, а як Слова Божие, табе пачнуцца адкрывацца многія рэчы, якія, здавалася б, што яны цяжкія і незразумелыя. І прысутнасць на святой імшы, вось нават той Еўхарыстыі, гэта таксама будзе цябе адчыняць на Пана Бога. З такіх прыкладаў, памятаю, у адной з парафій запрасіў на імшу сям'ю. Адзін з іх праваслаўны, другі католік. І яны хіба што, можа, год, можа, 2 нават хадзілі на святую імшу. І праз 2 гады праваслаўная асоба кажа так. Кажа, ксёндз, я вам хачу ў чымсьці прызнацца. Кажу, калі ласка. Ён кажа, я упершыню схіліў калены на святой імшы. Укленчыў. Я говорю, у якім значэнні? Ну, кажа, заўсёды усе кленчылі, я сядаў. Кажу, ну і? Вось з момантам, як я ўкленчыў, я, кажа, ну я паўстрымаў слёзы, але ува мне штосьці лопнула, і маё жыццё напоўнілася нейкім сэнсам. Здавалася б, чалавек прыходзіў на святую імшу, нам часамі здаецца, што дастаткова прыйсці раз і атрымаць нейкую эмоцыю. Святая імша – это не эмоцыя. Гэты чалавек сістэматычна працаваў, інвеставаў у сябе, і калі ён штосьці зрабіў, напрыклад, што яму не дазваляла ўкленчыць, часта, гардыня, можа, я не ведаю што. Можа, страх, можа, як ён, чалавек, які займае пасаду, які, скажам, у грамадстве мае нейкі статус, як ён тут будзе кленчыць, там, з той асобай, якая, можа, была тэхнічкай, сядзіць там у першай лаўцы, да? І калі ён адкінуў вось тое, што знешняе, ён застаўся сам, ён паспрабаваў штосьці зрабіць, ён атрымаў. І это не таму, што Бог не даваў, яму Бог мог даць з першага разу. Але толькі ён нешта адкінуў у сваім жыцці. Ён ці яна, неважна, асоба. І тады чалавек сустракаецца з Богам. І вось гэта ёсць тыя хіба што моманты, якія важныя ў жыцці чалавека. Вот реально вельмі важныя. Каким вы видите будущее Костела? Хіба што як і ва ўсе часы. Яна будзе, эта будучыня будзе іншая. Тэхналагічна будзе іншая. Ментальна будзе іншая. Паглядзіце, мы калі глядзім
на першыя стагоддзі хрысціянства, там, до 300 якога года, да, гэта хрысціянства было варожым да ўсіх сістэмаў філасофій і праўлення ўсялякага, да? Пераслед быў, татальны пераслед. Потым вось Канстанцін пад уплывам, напэўна, сваёй мамы хрысціянства пачало развівацца, адбудоўвацца святыні там у Єрусалімі і так далей. Яно было іншае хрысціянства. Тыя ж гады сярэдніх вякоў. Хтосьці кажа, што гэта цёмны частка чалавецтва ў такім значэнні, што, а з другого боку паглядзець, там сапраўды прагрэсіўная вельмі, калі ўсё развівалася, і навука, і грамадствы, дзяржаўнасць пачала з'яўляцца і так далей. І касцёл у гэтым удзельнічаў, ён быў іншы. Касцёл, ну вось калі мы гаворым пра нашу сучаснасць, ён іншы, чым некалькі гадоў быў, але для нас ён, ну вось ён для нас такі. Які будзе праз гадоў 20, там, 50, ён будзе яшчэ іншы. Напэўна, будуць нейкія рэформы ў касцёле. Дух Святы, напэўна, дапаможа разабрацца з некаторымі момантамі, ну не ведаю нават, можа, у літургіі, можа, літургія будзе крыху інакш выглядаць. Адзежа, можа, святароў будзе інакш выглядаць, да? Але я думаю, што будзе незменным, гэта вось Божае аб'яўленне, якое на сённяшні дзень адкрытае нам, і мы ведаем, што Бог у Троіцы адзіны, ёсць Бог Айцец, Сын Божий, Дух Святы. Як ён адкрыецца, можа, праз 100 гадоў ці праз 200? Хто яго знае? Можа, тыя людзі, якія будуць жыць, будуць яшчэ больш пазнаюць Бога, яшчэ больш Бог дазволіць адкрыцца для іх. Напэўна. Калі не знішчаць філасофіі нейкія, якія прыйдуць касцёлаў, як будынкаў, да, то у нас ще і архітэктура будзе прыгожая застанецца. Да? Калі знішчаць, ну, штосьці будзе адбудоўвацца у такой ці іншай форме. Адно суцяшае, што, як сказаў Jesús Христос, кажа, ўсё будзе добра, у такім значэнні, што хваціць вам бяды і гора на кожнае пакаленне, і цярпець будзеце, і пераслед будзеце адчуваць, і радасць з гэтага ўсяго таксама з момантаў у жыцці, але брамы пекельныя вось гэтай рэчаіснасці касцёла не зменяць. Касцёл — это мы. Это не будынак як будынак, бо гэта сапраўды можна знішчыць. Але мы павінны перадусім хіба што задбаць, каб вось гэты касцёл у маім сэрцы, у маім жыцці быў не знішчаны. Не касцёл, як у такім значэнні, як хтосьці можа кажа, там, царква, хтосьці касцёл, там это умоўная назва. Касцёл у такім значэнні супольнасць нашая у лучнасці з Богам, з Jesúsам Христом, які нас збаўляе. Вось гэта касцёл. І твой праект, якім ты займаешься перадусім, і я вось таксама паставлю такое пытанне, што гэты праект там мэта. Перадусім данесці, каб мы вось свайго ўласнага касцёла не знішчылі у сваім сэрцы, лучнасці з Богам. А ўсё іншае, яно будзе развівацца. Дзесьці будзе пераслед, дзесьці будзе больш открыто и махчимостей больше, как бы все час. Если бы сейчас на моем месте, так вот воплоти, сидел бы Иисус, что бы вы ему сказали? Мне спадавалася аднойчы, як сказаў адзін палкоўнік военны. Яму Владимир Владимирович поставіў такое пытанне, кажа, што б ты сказаў, як сустрэнешся з Богом? І ён сказаў так, кажа, я военный человек, я б сказаў ему так: прибыл в ваше распоряжение. Что я сказал бы? Я про это не думал. Напевно, сказал бы привет. Вот таким моим стилем привітання. Надеюсь, не сильно накосячу. І може навіть, коли це буде розмова, то напевно запитаю, як той проєкт, яким ти хотів мене дарити, справді він совпадає з тим, який я реалізував у своєму житті. Да.